Пакуль Карына Крос разводзіць хакеістаў, Мія Бойка разводзіць свіней. Гэта музычныя навіны. Мы пачынаем. У свеце блогінгу і спорту сапраўдная сенсацыя. Наша улюбленая б'юці-гуру Карына Крос знайшла сваё шчасце. І ім аказаўся Марк Рудакоўскі, наш беларускі хакеіст. Яны спрабавалі хавацца, але ад уважлівых фанатаў і мяне не схавацца. Кар'ера хакеіста мяркуе частыя пераезды і зборы. Ці гатовы блогер-мільённік з мільённым войскам падпісчыкаў да такога жыцця? Спявачка Мія Бойка афіцыйна пашырыла віды дзейнасці свайго ІП, дадала адразу 17 новых напрамкаў. Да ладно. Цяпер яна можа, напрыклад, не толькі займацца творчасцю, але і разводзіць буйную рагатую жывёлу, вырашчваць збожжавыя культуры, а таксама вырабляць прадукты харчавання і сырое малако. Думаеце о такіх навінах? Пішыце ў каментарах.